Даю 99%, што вы не ведаеце, хто гэта. Калі здагадаліся, віншую. Але падазраю, што ўсё ж такі не. А гэта, паміж іншым, чалавек, імя якога носіць найбуйнейшая літаратурная незалежная беларуская прэмія. Букераўская прэмія па-беларуску, альбо наш уласны літаратурны Оскар. Хадзем, пазнаёмлю. Ежы Гідройць, грамадзянін ВКЛ, чалавек-лядоўня, эмацыйны футарал. А мы назовем яго проста дзядзя Ежы. Гэта ён упарта пераконваў намінаваць на Нобелеўскую прэмію Васіля Быкава і тапіў за незалежнасць Беларусі. Нарадзіўся ў Менску, тата, арыстакрат паводле натуры і дэмакрат паводле перакананняў, адмовіўся ад князькага тытула. Мама – дачка аднаго з найлепшых у Менску шаўцоў. Дзядзя Ежы атрымліваў хатнюю адукацыю і знаў толк у забавах. У Менску я жыў да 1916 года. Адной з маіх тагачасных забаў з аднагодкамі было легчы на чыгунку, вядомую ўздоўж рэк, каб апынуцца пад цягніком, што едзе над табой, і такім чынам паказваць сваю адвагу. Яму было нецікава з аднагодкамі. Вучоба не захапляла, пагражала ледзь не выключэнне. Не заладзілася і з актывізмаў. Запісаўся да так званых уланцаў. Але адтуль выключылі за курэнне. Што ў асабістым? У 25 гадоў ажаніўся з Таццянай Швяцовай, рускай ураджэнкай Польшчы. Мы абое былі вельмі маладыя і зусім нявопытныя. Яны сустрэліся на эмігранцкім бале, імгненная іскра і вянчанне. У добра знаёмым цяперашнім беларускім выгнаннікам касцёле святога Аляксандра на Варшаўскай плошчы Трох крыжоў. Цяпер там можна паслухаць Вольгу Падгайскую за арганам альбо трапіць на службу гаспадара Вячеслава Марка. Таццяна прагнула бляску і свету, захаплялася брыджам, а дзядзя Ежы любіў абкласціся газетамі ды кнігамі. Відавочна, яны разышліся, хоць сяброўства не спынілася да канца жыцця. Пазней сэрца краня паэтка Агнешка Асецка. Яна, дарэчы, аўтарка легендарнага польскага слогану кампаніі «Кока-кола». Пасля чарговага вяртання з Францыі ў Польшчу службы бяспекі цэлых 7 гадоў не давалі Агнешцы аформіць замежны пашпарт. Але ж ацаніце пранізлівасць пачуццяў. Гідройць купіў на канцэрт Эдыт Піяф 2 білеты. Другі білет быў сімвалічны для Агнешкі, таму фатэль застаўся пустым. Дзядзя Ежы нарабіў вельмі шмат усяго, але галоўным жыццёвым праектам можна назваць літаратурны інстытут. Менавіта там ён пачаў выдаваць легендарны часопіс «Культура». Ён быў не проста рэдактарам, ён быў палітычным стратэгам. Часопіс імкліва прыцягнуў да сябе найлепшыя розумы эміграцыі. Прывет тым, хто кажа, давайце спачатку пераможам, а потым зоймемся культурай. Яго таемна перапраўлялі ў Польшчу і СССР, што стала магутным штуршком для развіцця антыкамуністычнай думкі. Ад маскавання пад Біблію да нелегальнага шляху праз Татры. Далей вядомы нам набор. Вобшукі ў аднадумцаў, канфіскацыя і забарона цытавання, пераслед аўтараў культуры і тых, хто спрабаваў наладзіць з імі кантакт. Дык а што там Беларусь, спытаеце вы? А я адкажу. Дзядзя Ежы і ягоная каманда зрабілі найважнейшую рэвалюцыю ў свядомасці, у палітычнай свядомасці цэлай нацыі і заклалі падмурак для сучасных незалежных Беларусі, Літвы і Украіны. Як незалежная Польшча немагчымая без вольнай Беларусі, так і без польскай падтрымкі нічога не выйдзе з беларускіх спроб узбіцца на незалежнасць. Рэгулярна звяртаўся да беларускай паэзіі, пісаў пра важнасць творчасці Быкава, Брыля ды іншых. Мы краіна, у якой з суседзямі ёсць агульныя героі. Адам Міцкевіч, вялікі польска-літоўскі паэт, Касцюшка і Траўгут належаць палякам і беларусам адначасова. Гэты спіс можна значна пашырыць. Пры гэтым свядома прамаўляў рэчы, якія відавочна мусілі выклікаць, мякка кажучы, негатыўную рэакцыю. Напрыклад, лічыў прымальнай супрацу Польшчы з рэжымам Аляксандра Лукашэнкі. Я нагадаю, што дзядзя Ежы памёр у 2000 годзе, 26 гадоў таму. Палітыка не нейкая сакральнасць, казаў ён. Калі вы хочаце гэта зрабіць, вы мусіце прыняць да ўвагі зменлівую рэальнасць. Трэба ўмець захоўваць прынцыпы і мяняць погляды. От цікава, што б дзядзя Ежы сказаў пра цяперашнюю рэальнасць. Праўда, цікава. Сам Гідройць пісаў няшмат. Але што і каго ён друкаваў? Амаль кожны нумар суправаджаўся ці то гарачымі дыскусіямі, ці то жорсткімі скандаламі. Галёк у Фейсбуку. Часам нават паплечнікі перасцерагалі яго, прасілі зняць матэрыял з друку, маўляў, занадта смела. А ён ведаеце што? Дзядзя Ежы слухаў, адкрываў новы пачак папярос, усміхаўся, паліў
рабіў па-свойму. Гэта я ўсё да чаго. Ведай сваіх і схадзі глянуць на доўгі спіс намінантаў на прэмію Гідройца 2026. А 7 лістапада сустрэнемся на ўрачыстай цырымоніі ўзнагароджвання ў Гданьску. Пайшла рыхтаваць агляд доўгага спісу.